Больш за 3 дзесяцігоддзі ў Брэсце разам з каляднай зоркай у тэатры драмы запальваюцца зоркі класічнай музыкі. Студзеньскія музычныя вечары несумненна культурны брэнд нашага горада. Гэты зімовы фестываль ненадоўга пераўтварае беларускі Брэст у сусветную сталіцу класічнай музыкі. Будем удивлять музыкой классической, новыми произведениями, новыми авторами, новыми артистами, новыми оркестрами. Все почти новое. Так на 85–90% вообще фестиваль новый. Фестивалю быть не один год. И то партнерство между государством, частной инициативой, которое мы видим в формате этого фестиваля, оно успешно продолжается. Сёлета, як і заўсёды, уражвае геаграфія фестывалю. Беларусь, Украіна, Расія, Польшча, Літва, Грузія, Германія, ЗША і Кітай. Усяго каля 300 удзельнікаў, сярод іх 12 вакалістаў, 5 аркестраў і 2 хора. Другі раз на студзеньскія музычныя вечары завітала прадстаўніца Кітая Чжу Гэлімэн. Першы раз оперная спявачка удзельнічала 2 гады таму. Сёння ж прывезла ў Брэст кітайскую народную песню і нават нашу, беларускую. У вас все зрители очень культурные, и там все хорошие. И я часто на сайте смотрела, там очень хорошие фестивали, много участников из разных стран. И считаю, это очень высокий уровень. Поэтому я хочу часто приезжают и участвуют. Трэці фестывальны вечар у брэсцкім тэатры драмы адкрыў украінскі камерны хор «Сафія». Кіяўляне прадставілі калядную праграму. На сцэне прагучалі духоўныя песнапенні і народныя кампазіцыі. Бурныя апладысменты і захапленне ў вачах публікі. Гэты хор несумненна пакіне свой адбітак у памяці гледачоў. Зала яшчэ доўга не хацела развітвацца з кіеўскімі артыстамі. Здесь очень похожий менталитет зрителя, который действительно ценит искусство, которые не просто ходят на концерты, потому что это модно или потому что так надо, а это люди, которые хотят обогатить свою душу, получить какое-то удовольствие от того, что они слушают и смотрят. 32-й міжнародны фестываль класічнай музыкі «Студзеньскія музычныя вечары» завяршыўся. У памяці прыхільнікаў музыкі і ў творчай гісторыі горада ён застанецца назаўсёды, а брастаўчане ўжо ў чаканні наступнага фэсту. Анастасія Цукунта, Грана Капян, Юрий Плінта, телерадиокомпания «Брест».